Эратычны і вельмі нечаканы ўзгляд на савецкае кіно. Мы называем ее «Наша мымра». Гераіня служебнага романа ў гэтым беларускім кліпе танцуюць твёрк. Извини, но ведь они мне будут кланяться, хайплю. Справа такая, на канале Музыкоўскага мы выбіраем лепшы айчынны кліп. Адзін з намінантаў на перамогу гэта наша варыяцыя на стары савецкі фільм «Службовы роман». Рэперша з Мінска Sky Mary тут выступае ў двух іпастасях. Задротка замдырэктара, як у арыгінале савецкага хіта, Мария Сергеевна, заместитель директора нашего учреждения. і яе эратычнае альтер-эго з шыкоўнай сракай. В понедельник и по пятницам, чё? Просто у меня большая задница. Мне не вельмі падабаецца, як кліп зняты, занадта праставата. Ну і персанажы са сваімі паводзінамі не вельмі добра чытаюцца. Супрацоўнікі некія нефары, таму мяркую, у кліпе паказана нешта накшталта SMM-агенцыі. А вось дырэктар больш падобны да прараба Дубалома. Вы понимаете, что мы в жопе полной? І мне складана уявіць, каб у адказ на тыранію такога шэфа нехта пачаў бы танчыць яму гарачы твёрк перад тварам. Бичко, а тебе какая разница? Извини, но ведь они мне будут кланяться. Але гэта як мінімум забаўна. Ну і дубка вельмі.